Біп-біп. Ой, не утрималася. Шкода. Ну что ж, нагулялся, можно и отпочить. Ой, стомился, однако, освоиваючи Марс. Прибираться уже нема сил. О, але что-нибудь придумаю. О, привітання, дівчинки і хлопчики. Добрий вечір, Топа. Кто тут? Это ж я, Буслик. Ты что, не познаешь меня? Буслик? Ты? Где ты? Скинь свої сонячні окуляри. Ти їх, напевно, дренно бачиш. Это не солнечные окуляры. Это окуляры виртуальной реальности. Ого! Я ніколи раніше не бачив окуляри віртуальної реальності. А я тебе зараз не бачу, Буслик. Только по голосу познал, что это ты. Як мене не бачиш? А що ти бачиш? Ой, Буслик, ну что я могу бачить у окулярах виртуальной реальности? Іншую реальність відома. І яка яна інша реальність? Незвичайная, непредказальная и небеспечная. Топа, вертайся хутчэй адтуль, я за тебе боюся. Ой, на жаль, не могу, сябра. Я завяз на Марсе и покуль не могу выбраться. Што ж рабіць? Як табе дапамагчы? Ой, ну чим ти можеш мені допомогти, Буслик? Я ухинаюся від астероїдів, ховаюся від марсіянів. Ай! Можа, калі скінеш гэты віртуальныя окуляри, вернешся дадому? Ти що? Коли без коду скинуть окуляри, то назаўсёды застанешся у іншай реальности. Што ж рабіць? Ну, самое минимальное, что ты можешь заробить, каб неяк полепшить мое тяжкое становище. Кажи хутчэй, Топа, я ўсё для цябе зраблю. Сярод марсіянскіх узгоркаў я прыгадаў, што перад тым, як трапіць у іншую рэальнасць, не паспеў прыбраць, свае цацкі. Не хвалюйся, Топа, твои цацки так и лежать, раскиданные, никто их не чапал. Добра, што не чапаў. Ты іх прыбяры, калі ласка, ў маю скрынку, каб мне было спакайней. Я зараз, хутенько. Мне тут трэба быць уважлівым, каб своечасова ухінацца ад метэарытаў. А думкі пра непрыбраныя цацкі адцягваюць увагу. И не думай про цацки, сачы за метеоритами, как не трапили у тебя, а я тут амаль все прибрал. Ой, дякуй табе, сябра. Дробязі, Топа, а код выходу з іншої реальності ти яшчэ не пригадав? Не. Ой, там шмат лічбаў. Ой, такі складаны. Ой. А что там у тебя зараз, отбывается? Ой, стало вельмі горача. Ой, нават цяжка дыхаць. Ой, бедный Топочка, ну як тобі допомогти? Воды, Буслик, Зараз, о, мамонт, тримайся. Якая салода гэтыя акуляры віртуальнай рэальнасці. За цябе і цацкі прыбяруць, і вады прынясуць. А можа, трэба было гарбату з цукеркамі папрасіць ці з мёдам? Ой, привітанне, Топочка. Воды. Добрый вечер, деточки. Вот твоя вода, Топа. Як ты себя адчуваеш? Буслик так за цябе хваляваўся, што мы амаль беглі. Ой. Топа, ты трымаешься там. Хто гэта? Гэта ты, Буслик? Я, Топочка и дядуля Добродей. Мы тебе воды принесли. Вода, пить.
бедный, відаць, жахліва там йому на Марсі. На Марсе? О, дядулечка, ви ж не ведаеце. Ага. Топа зараз у іншай рэальнасці, на Марсе, а там вельмі горача і ўвесь час валяцца метэарыты. Вось яно што. Дык няхай Топа вяртаецца да нас. А ў яго не атрымліваецца. Ён не можа прыгадаць код выхаду з віртуальнай рэальнасці, а без коду нельга вярнуцца і зняць акуляры. Ну і ну. І як жа яму дапамагчы? Есці, хаця б лыжачку мёду. Зараз, Топачка, мы з дзядулі пашукаем, а ты трымайся там. Мёду, хаця б лыжачку мёду. Чуеце, там зусім Топа аслаб ад голаду. Ось небарака які, ай-яй-яй-яй-яй. Можа, у вашым чароўным куфэрку знойдзецца мёд? Ага, зараз паглядзім. Так, ага. Во-во-во-во, а вось і мёд, А вот. лыжачка будзе, каб Топа пакарміць? І лыжачку знойдзе. Ой, мёд. Есці. Топачка, мы знайшлі мёд, зараз падсілкуешся. Ой, мёд. Ой, адкуль гэтая пчала ўзялася? Ты не ведаеш, Буслік? Не ведаю. Ой, адчапіся, дакучлівая, ад мёду адчапіся. Ой, паляцела да Топы. Ой, да мяне! Пчала! Ратуйце! Ой, ратуйце, пчала! Ды не хвалюйся, Топа, пчала ўжо назад у куфэрак заляцела. Не хвалюйся. Ты вярнуўся з віртуальнай рэальнасці, Топа, без коду, так хутка? Ну, ад нечаканай пчаліны пагрозы адразу прыгадаў код выхаду. Во. Ой, вітаем цябе, Топа. Вельмі рады, што ты здаровы і вярнуўся паспяхова. І я рады. Але паколькі я імкліва вяртаўся, то страціў шмат энергіі. Падсілкавацца б мёдам. Калі ласка, Топачка, частуйся. Эх, Топа, ты ўсё прыдумаў. Не было ніякай іншай рэальнасці. Гэта звычайныя сонечныя акуляры. Ой, ну прабачце мяне, калі ласка. Ну прыдумаў. Ну я прыдумаў, што быў, на Марсе. А я здагадаўся, Топа, і ў адказ прыдумаў пчалу, каб цябе хутчэй вярнуць у рэальнасць, бо Буслік вельмі хваляваўся. Прабач, Буслік. Эх, прабачаю, але больш так не рабі. О, усё таемнае становіцца відавочным. Памятай пра гэта, Топа. Ну, вось і добра. А зараз, даражэнькія, давайце глядзець мультфільм. Пасля ўсіх хваляванняў з радасцю. Ага, куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі у цікавую казку. Ну вось, мае даражэнькія, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі і дзюбкі, мыем тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць. Дабраны ж, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки,
Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.